Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыя Вайтовіч. Сёння ў мяне ў гасцях журналістка Анастасія Наста Захарэвіч. Вітаю, Наста. Вітаю, прывітанне. Харасмент не дробіць, чаму разабрацца самім ужо не працуе. Так гучыць тэма нашага сённяшняга эфіру. Я нагадваю, што вы можаце быць актыўнымі, пакідаць свае каментары, пытанні пад гэтым стрымам. Канешне, калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш YouTube-канал, канал Еўрарадыё, а таксама канал Навокал, дзе ёсць розныя дакументальныя стужкі, якія вам абавязкова спадабаюцца. Мы пачынаем. І пачынаем з праблемы. У апошнія месяцы беларускае грамадства ўздрыгнула ад шэрагу гучных скандалаў, звязаных з харасментам і гендернымі пытаннямі. Людзі, пра якіх учора яшчэ гаварылі, як пра герояў, цяпер становяцца фігурантамі публічных гісторыяў пра дзікпікі, ну і іншых непрымальных паводзін. Аднойчы пачаўшыся, гэтая дыскусія ўжо наўрад ці скончыцца, і ўпершыню мы назіраем за такой тэндэнцыі, што жанчыны, да і мужчыны, дарэчы, яны пачынаюць гучна казаць пра гэтыя праблемы, абмяркоўваць гэтыя праблемы і гэтак далей. Разам з тым з'яўляецца пытанне, навошта гэта выносіць на людзі, навошта нельга разабрацца сам насам, і ўвогуле гэтая ўся хваля можна заўсёды сказаць, там, што мне нешта не падабаецца, і вось пра гэта там піша ў сваём адным са сваіх там артыкулах гісторык і актывіст Алесь Кіркевіч. Вось, але ці сапраўды праблема ў тым, што людзі не анёлы, як ён кажа, вось пра тых, хто кіруе нейкімі арганізацыямі, і трэба глядзець, як ён кіруе, а не што там творыцца і адбываецца ў яго ў ложку, так? І чаму пра такую ўсё ж такі прыватнасць ўсё ж варта казаць публічна. Вось пра гэта ўсё мы сёння будзем з вами размаўляць. Наста, я адразу запытаюся, ты ж чытала артыкул Алеся Кіркевіча на Будзьме, я прынёс табе дзікпік, так ён называецца, адкуль такая пільная ўвага да прыватнага жыцця публічных асобаў у беларускай эміграцыі. Як табе гэты артыкул, што б ты выдзеліла ў ім, што узрушае, што можа наадварот прымальна для сябе? Ну, пачнем. Я б сказала, што найпершае, што мне здаецца, самае важнае ў гэтым артыкуле, гэта словы «я не разумею». Гэта заўважна. На жаль, Алесь Кіркевіч не разумее. Ён быццам бы, у прынцыпе, не вельмі добра разумее, пра што ён піша ў гэтым тэксце. На жаль, я не да канца разумею таксама, навошта менавіта такі тэкст з'явіўся ў тым плане, што чалавек проста піша тое, што не з'яўляецца праўдай, і таму мне даволі дзіўна бачыць на такім добрым паважаным рэсурсе такога кшталту, такой якасці тэкст. Калі казаць пра нейкія канкрэтныя аргументы, якія ён там прыводзіць, ёсць мне адзін з любімых аргументаў, гэта пра так званы партсход, і усялякія любыя параўнанні, я не ведаю, з Савецкім Саюзам, з камунізмам, з чым заўгодна, што нам не падабаецца. У прынцыпе, механізм працуе так, мне штосьці не падабаецца, таму я назову гэта вось такім чынам. Слухай, скажы, калі ласка, для тых, хто не чытаў артыкул, што ён называе партсходам? Так, ён называе партсходам любыя спробы разбірацца публічна ў праблеме харасменту, любыя спробы увогуле публічна разбірацца з такога кшталту злачынствамі і правапарушэннямі ў залежнасці ад краіны. То бок ён робіць выгляд, што няма праблема з законам, хоць гэта неправда. Вельмі шмат дзе гэта праблема з законам, ды нават у Беларусі гэта праблема з законам. Іншая справа, што далёка не заўжды там паліцыя ці пэўныя органы адпаведна рэагуюць на заявы, і не заўжды жанчыны, ў прынцыпе, падаюць гэтыя заявы. І тут можна бясконца казаць пра прычыны, чаму яны іх не падаюць, і гэтыя прычыны ўжо мільён разоў апісаныя ў самай рознай літаратуры, так, пачынаючы ад сораму, скончваючы страхам рэтраўматызацыі. І я, як чалавек, які ў Латвіі калісьці падаваў заяву на спробу згвалтавання і атрымаў толькі рэтраўматызацыю і нічога больш. А чалавек, які спрабаваў мяне згвалціць, не атрымаў нічога, я, ў прынцыпе, разумею жанчын, якія не ідуць лішні раз у паліцыю. Плюс, прабачце, беларускія жанчыны — гэта не тая сацыяльная група, якая вельмі давярае паліцыі, міліцыі, так, асабліва жанчыны, якія былі вымушаны
выехаць з Беларусі. Большасць з нас прайшла праз пэўнага кшталту гвалт з боку тых, хто мусіць абараняць закон. І гэта ўсё відавочна здавалася. Чаму гэта не відавочна Кіркевічу, я не ведаю. Магчыма, гэта спроба, я не ведаю, будзьмы набраць больш чытачоў і чытачак і больш праглядаў, адкрыць дыскусію. Дыскусія гэта крута, гэта важна, але было б добра пачынаць яе неяк больш уцямна і не такім ужо накідам на вентылятар. Слухай, калі гэта ягонае меркаванне, я б сказала нават, што гэта хутчэй не артыкул, а гэта калонка, прыватная калонка гэтага чалавека, ён мае права меркаваць як хоча, я так думаю, так? Ён можа быць неадукаваным у нейкіх пытаннях, так? Вось, і тое, што ён іх адкрыта задае, і ён піша сваё меркаванне, гэта сапраўды не дрэнна, бо вось у нас мы сабраліся сёння з табой на эфіры, можам пра гэта празмаўляць і адказаць на нейкія пытанні, магчыма, і дыскусія працягваецца, атрымліваецца. Я безумоўна згодная, што добра, што гучыць такая пазіцыя, і яна ў прынцыпе не дае, нават мне, шмат увогуле каму, пайсці ў нейкія ілюзіі, нібыта, усім жа ўсё зразумела. Аказваецца, не. І як бы, здавалася б, адукаваным, разумным людзям таксама можа быць незразумела. Іншая справа, што я ўпэўнена, што гэта, некае нежаданне разумець, таму што інфармацыі вакол шмат, размоваў тлумачэнняў шмат. То бок мне часам падаецца, збольшага, напэўна, падаецца, што гэта свядомая пазіцыя, гэта наўрад ці такое, што чалавек выпадкова памыляецца, і што вось чалавеку трэба проста даць правільную кніжку, і ён вывучыць штосьці і зразумее. Мне здаецца, гэта часта вывераная пазіцыя, і мне згадваецца, як мяне назвалі фем-губазікам у свой час. Але такі нюанс, што губазік — гэта тыя, хто б'юць, абражаюць і зневажаюць людзей, а фем-губазік — гэта тыя, каму не падабаецца, калі б'юць, абражаюць і зневажаюць людзей. І гэта ж пазіцыя, гэта ж не тое, што чалавек, чагосьці не ведае. Я думаю, што каментары, якія з'яўляюцца пад рознымі допісамі, якія тычацца гэтай гучнай гісторыі апошніх часоў, яны паказваюць, што ўсё ж такі шмат хто і проста не да канца адукаваны, не разумее прынцыповая пазіцыя, мускуліннасць, і гэтак далей. Вось так павінна быць, і ў гэтым, праблемы няма. Як ты лічыш, цікава, сапраўды такі цяжкі час, рэпрэсіі ў Беларусі, шмат хто з Беларусі з'ехаў, шмат хто сядзіць, проста там паўсюль войны, вайна ва ўкраіне, людзей забіваюць, і раптам гучна загаварылі пра праблемы. Прычым не пра праблемы, не ведаю, дзяўчыну, напрыклад, дзяўчыне даслаў дикпік нейкі незнаёмы чалавек, нейкі злачынца, нейкі непрыемны амапавец, не ведаю, з губазіка, нейкі хто-хто. А даслаў такі сапраўды, якога мы называем героем, у прынцыпе, чалавек, які выратоўвае людзей. Чаму раптам сёння дзяўчыны перасталі баяцца? Як ты лічыш? Ты адказала сабе на пытанне? Так, і я ўпэўнена, што гэта акурат звязана з тым, што вакол войны, з тым, што вакол катастрофы, з тым, што мы ўсе прайшлі праз розную кшталту пекла. Вельмі часта, калі чалавек праходзіць праз нейкія цяжкія выпрабаванні, тое, што пужала раней, перастае пужаць. І то бок ясна, што хтосьці працягвае баяцца грамадскага асуджэння, хтосьці саромеецца, але знаходзіцца ўсё больш і больш жанчын, якія кажуць, не, харэ, усё, больш так не атрымаецца. Я умоўна прайшла праз катаванні на Акрэсціна не для таго, каб потым яшчэ ад стрыжака атрымліваць шэлес у прыват. Бок я бачу такую логіку, я бачу яе ў сваім жыцці, ў жыцці жанчын, якіх я асабіста ведаю. І вось гэтыя публічныя цяперашнія папулярныя гісторыі, папулярныя ў сэнсе вядомыя, так, яны для мяне таксама пацверджанне гэтага. Жанчыны проста не пагаджаюцца больш маўчаць і больш цярпець. То бок вось гэты аргумент, што а я згублю працу, а мне не дапамогуць, ён ужо не такі маналітны, як быў раней.
бо ну быццам бы ёсць з чым параўноўваць, так, то бок калі ну гэта праўда, ну типу, ну не для гэтага мы ўсё гэта прайшлі, перацярпелі, і хочацца ж будаваць новую Беларусь не такой, якім ёсць лукашызм, і ў тым ліку не такой патрыархальнай, і ў тым ліку хочацца, каб у гэтай Беларусі жанчына была таксама чалавекам. Таму што я бачыла, напрыклад, пра тую ж гісторыю са стрыжаком, я бачыла такую фразу, што вось стрыжак, ён герой для Беларусі, але адносна жанчын, ну, нехарошы чалавек. І вось у гэтым праблема. У тым, што Беларусь асобна, а жанчыны асобна. А той момант, што як бы жанчын 54%, ну гэта такая дробязь. І як бы той момант, што мы робім палову эканомікі і палову, у прынцыпе, ўсяго, ну, ўсё адно, нібыта мы за скобкамі застаемся, за дужкамі. І вось у гэтым я бачу такую светапоглядную праблему, і часта яе транслююць людзі, якія, ну, у прынцыпе-то за жанчын, але ўсё адно на падкорцы гэта застаецца, што як бы, ну, у нас ёсць вялікая Беларусь, наша святыня, наша радзіма, вось наша вялікая нацыя, а ёсць жанчынкі. І вось жанчынкі, гэта вось вы там пацярпіце, гэта ўвогуле не злачынства, што вы такое прыдумалі? Гэта ўсё ваша там новая этыка, а як бы а мужику-то, можа быць, вось хочацца напрыканцы жыцця, як я на вайне чытала таксама недаўні кейс, калі вайсковыя дасылаюць жанчынам, выбачаюся, нешта падобнае, і рэальна хтосьці выкарыстаў аргументы, ну што табе шкада, ну ён можа памрэ заўтра. Ну, як бы, так і тут, да? Ну, тому що тобі шкода, там, стрижаку тяжко супроть його криміналки. Ну, пардон, якби, супроть усіх криміналки. Ну, так. Ось. І... Ну, ось я так бачу, що жанчыны просто пасля вельмі моцных выпрабаванняў, а стрижак сам прызнаўся, што ён дасылаў фотаздымкі свайго чэліса, у тым ліку был ім паліцняволеным. І я вельмі добра разумею жанчыну, якая не гатовая гэтага цярпець больш. Як бы, ну, яна прайшла праз сапраўднае пекла, праз якое той жа стрыжак не праходзіў. Але ён палічыў, ну, што гэта ок, так, з ёй учыняць. І гэта ж заўжды пра ўладу, так? Наколькі я разумею, і наколькі я ведаю, стрыжак не дасылаў такія фотаздымкі прадстаўніцам донараў, донарскіх арганізацый, напрыклад, ад якіх залежыць ягоны дабрабыт. То бок ты лічыш, што мог бы даслаць, да? То бок давайце я вам чэліс, а вы мне данат. Ну вось нешта мне падказвае, што ён разумее, што так гэта не спрацуе. І так нешта не вельмі добра, да? А ў іншым кірунку окей. Так. Я правільна разумею, дарэчы, я чула, што скандала магло б не быць, так? То бок я думаю, так. Дзяўчаты загаварылі публічна ўжо даволі позна, да гэтага са стрыжаком ввяліся нейкія размовы. Што ты пра гэта чула і ведаеш? Так, я сама гэтых размоваў з ім не вела. Бо я, напрыклад, да таго, як гэта стала публічным, то бок я чула вельмі агульныя чуткі, але я не ведала ніводнай, ну, вось гісторыі тыпу ад А да Я, што вось ёсць жанчына, якой ён там тады-то даслаў вось гэта. Але я ведаю ўжо цяпер, што, ну, былі жанчыны, якія пра гэта ведалі, якія з ім размаўлялі. Наста Базар кажа, што яна з ім размаўляла асабіста, і гэта не змяніла нічога. Ён ні перад кім не выбачыўся, нікому нічога не прапанаваў, ну, проста працягваў рабіць выгляд, што нічога не адбываецца. Больш за тое, пасля таго, як ён ужо публічна пісаў, ну, спрабаваў скласці нейкі таймлайн, і апісаць, што вось я там у такі-то кароткі перыяд там даслаў некалькі фотаздымкаў, потым я ўжо бачыла ў закрытых чатах, калі жанчыны пішуць, што, ну, не, ён ім дасылаў у іншы перыяд. То бок нават калі ўсё выйшла ў паблік, ён усё адно працягваў, я так разумею, хлусіць і пацвярджаць толькі тое, што было, ну, прям дакладна пацверджана публічна. Што для мяне з'яўляецца таксама, ну, такім аргументам на карысць таго, што нічога ён не зразумеў і нічога ён выпраўляць асабіста не збіраецца. Бо, ну, калі б чалавек зразумеў, я б чакала ад яго на нейкага поўнага прызнання. А так ён гуляецца вось у гэтую гульню, што тое, пра што вы ўжо дакладна ведаеце, окей, я пацвярджаю, бо, ну, пардон, вельмі
ну зусім неразумна было б адмаўляць фотаздымкі, якія заскрыншошаныя. То бок я думаю, што што ўжо дакладна Стрыжак разумеў, што калі ён зараз гэта адмовіць, то назаўтра мы ўсе гэта ўбачым проста ў медыа. Ладно, мы будзем чакаць рэакцыі камісіі, што будзе, як будзе развівацца гэтая тэма. Так, вось вернемся да рэакцыі менавіта грамадства на тое гучную гаворку, якая вось вядзецца ўжо некалькі месяцаў. Тарас Тарналіцкі, мой калега, журналіст, у сваім артыкуле «Супрамат свядомасці» ён піша: «Аказалася, што дрэнна літаральна ўсё, адны не паверылі ахвярам, якія вырашылі выказацца ананімна. Так, хоць і як бы ў рэдакцыях разумеюць, хто гэтыя людзі. Іншыя пачалі шкадаваць мужчын, недарэчныя паводзіны якіх кінулі цень на імідж іх арганізацыі. Трэці пачалі высоўваць канспіралагічныя тэорыі пра зліты кампрамат КДБ і несумленную канкурэнцыю за фінансавыя рэсурсы». Як табе ўвогуле вось гэтая версія зліты кампрамат КДБ? Да, КДБ, напэўна, прымушалі мужчын гэта ўсё рабіць, а не самі яны гэта рабілі. Мне вельмі цікава яшчэ гаворка пра імідж арганізацыі, пра тое, як ён парушаны. І я, напрыклад, хачу сказаць, што я даволі даўно не бачыла журналістак, якія б давяралі Бажу. Менавіта праз паводзіны Барыса Гарэцкага. Так, мы працягваем у нейкай форме, хтосьці працягвае з Бажам супрацоўнічаць як з арганізацыяй, у нейкай форме прасіць атрымліваць дапамогу, калі ёсць такая магчымасць. Але пра давер і пра тое, што гэта арганізацыя, у якую там я і мои калежанкі верым, што яна нас абароніць ад чагосьці, веры няма. Я не прэтэндую на тое, што я ведаю абсолютна ўсіх журналістак і іх пазіцыі, але тыя, з кім я размаўляю, такога даверу няма даўно. І іміджу і рэпутацыі Баж пашкодзіла не тое, што гісторыя выйшла ў паблік, а тое, што яна ад пачатку здарылася. У тое, што Барыс Гарэцкі ад пачатку сябе паводзіў не так, як варта сябе паводзіць намесніку кіраўніка такой арганізацыі. Тое, што пра гэтую праблему стала вядома большай колькасці людзей, я супер рада, я безумна рада гэтым скандалам, таму што калі праблема не агучана, яе быццам бы няма, і тады вельмі проста сказаць, што вы гэта прыдумалі. А калі яна ў паблікі, яна дакладна ёсць. І я ведаю, што і зараз шмат жанчын баяцца, і яны не да канца ўпэўненыя, што яны панясуць свае гісторыі камісіі Баж. Але дзякуючы таму, што праблема агучваецца, мы даведваемся пра гісторыі адна адной. Бо калі штосьці адбываецца такога кшталту, і ўсе трымаюць гэта ў сабе, кожная жанчына паасобку думае, што гэта са мной штосьці не так, што ён толькі са мной дазволіў сабе нешта такое. Так размаўляць, у чымсьці абмяжоўваць, ці рабіць нейкія намёкі. А гісторыя выходзіць у паблік, і аказваецца, што гэта не са мной штосьці не так, што нас такіх шмат. І раз нас такіх шмат, а умоўны Барыс Гарэцкі адзін, дык можа быць справа не ў нас. Не тое, што з намі штосьці не тое, а тое, што з ім штосьці не тое. І таксама важная тэма, той жа Кіркевіч спрабуе падзяліць прафесійнае і асабістае. Але давайце зноўку згадаем, што спецслужбы Беларусі вядуць палявання і на Баш, і на Байсол, і на канкрэтна гэтых людзей. І што такімі сваімі паводзінамі яны самі ствараюць супраць сябе кампрамат, які можа быць ужыты супраць не іх асабіста, а іх арганізацый. І пацярпець можа арганізацыя, а ад гэтага могуць пацярпець людзі, якой гэта арганізацыя павінна дапамагаць. Бо я проста бачу, як усё, некаторыя людзі спрабуюць усё перакуліць з галавы да ног, з ног на галаву, прабачце, калі адзін з кіраўнікоў Байсола дасылае фотаздымак свайго Шэлеса былой палізняволенай, якой як бы ён, па ідэі, мусіць аказваць дапамогу,
гэта не яго асабістая справа. Яго асабістая справа гэта калі ён заводзіць, я не ведаю, аккаунт на нейкім OnlyFans. Нават на OnlyFans, так, тады гэта яго асабістая справа. І тады гэта прыватнае жыццё. І я хутчэй там буду у шэрагу тых, хто скажа тыпу не, слухайце, асабістае жыццё гэта асабістае жыццё. І нікога не павінна хваляваць там, што па поўнай згодзе адбываецца там умоўна дома паміж людзьмі, якія адно ад аднаго не залежаць. А калі гэта кіраўнік фонда і палізняволеная, кіраўнік фонда і актывістка з іншай арганізацыі, меншай арганізацыі, так, якая потым вымушана думаць, ага, а мне пайсці па грант у байсол, альбо мне яшчэ 3 фотаздымкі з шэлесам прыляціць у адказ. Гэта не асабістае жыццё, гэта злоўжыванне становішчам, гэта злоўжыванне ўладай. І гэта, безумоўна, павінна разглядацца менавіта прафесійна. І, боже мой, ды шмат якіх краінах гэта ўжо даўно робіцца. І чаму некаторыя людзі робяць выгляд, што мы тут зараз прыдумваем нейкія страшныя кары? Не, камон, гэта проста неправда. Наста, слухай, я разумею, што шмат дзяўчын, людзей, якія ўвогуле сутыкаюцца з нейкімі непрымальнымі паводзінамі з нейкіх такіх добрых нібыта арганізацый, не нібыта, а сапраўды добрых дабрачынных арганізацый, як там байсол, той же, да, ці вось баш, яны баяцца агучваць праблему, бо таксама, бо раптам іх закрыюць, яны не будуць дапамагаць, вось як дапамагалі, а столькі ж людзей атрымалі падтрымку. Вось важнае пытанне, ці можна сказаць, што публічная гісторыя такога кшталту гэта заўсёды пагроза дзелавому іміджу НДА? І чаму, і ці можна неяк выйсці з такіх сітуацый? Гэта адназначна пагроза. Я думаю, гэта адмаўляць было б дзіўна. Іншая справа, прынцыпова важна так, разумець, ці хоча арганізацыя пераадолець гэты крызіс і стаць больш устойлівай і больш надзейнай і стаць такой, якой людзі больш будуць давяраць і звяртацца па дапамогу. Альбо гэтая арганізацыя, альбо людзі вакол арганізацыі паспрабуюць ўсё замяць, сказаць, што праблема не ў паводзінах чалавека, які сабе дазваляў штосьці не вартае, а праблема ў тым, што гэта хтосьці агучыў. І вось калі арганізацыя гатовая, умоўна, глядзець у вочы крызісу і працаваць з ім, і выпрацоўваць механізмы, якія будуць больш ці менш гарантаваць, што гэта ўжо не паўторыцца, тады, гэта, акрамя таго, што такая сітуацыя гэта пагроза для арганізацыі, для іміджа, гэта таксама, у прынцыпе, шанец выйсці на якасна новы ўзровень, стаць арганізацыяй, якой будуць давяраць яшчэ больш. Бо асабліва, калі мы размаўляем, прабачце, пра арганізацыі накшталт байсол, да якіх звяртаюцца ў тым ліку людзі ў Беларусі, якія ў надзвычайна ўразлівай сітуацыі. Гэтыя арганізацыі мусяць быць крыштальна чыстымі. Бо калі ёсць хоць нейкая нагода ім не давяраць, людзі не будуць звяртацца, а людзі не будуць звяртацца, значыцца, людзі будуць спраўляцца ў турмы. Вось, і таму гэта найперш клопат пра гэтых людзей. Мяне асабіста, вось шчыра, вельмі мала хвалюе, як складваецца цяпер і будзе далей складвацца жыццё таго ж Андрэя Стрыжака. Мяне хвалюе, як будзе працаваць байсол і як шмат людзей змогуць атрымаць дапамогу. Вось што мяне хвалюе. Як ты лічыш, вось гэтая гісторыя, якая адбылася ў байсол, яна можа стаць нейкім трыгерам да фармавання нейкіх пратаколаў і ўвогуле стандартаў адказнасці? І ці выратуе такую сітуацыю, ці не? Ці у нас бумажкі, паперкі нічога не выратоўваюць, усё роўна людзі там робяць памылкі? Я б сказала, што гэта можа выратаваць сітуацыю. Гэта, безумоўна, не дае гарантый, бо ніякая паперка не можа на 100% абараніць ад таго, што хтосьці палічыць, што ніякія законы ім не пісаныя. Але паперка, гэта першы крок. Бок пака няма полісіс, пакуль няма акрэсленых правілаў,
быццам бы, ну, ёсць такі контраргумент, што як бы дык а што вы хочаце, такіх правілаў не было. Як бы як умею, так і жыву. А раней гэта ўвогуле тыпу было больш прымальна. Вось што вы ад мяне хочаце быць святым, як піша Кіркевіч? Ну як бы не. Я, напрыклад, хачу так, каб былі акрэсленыя правілы, каб яны былі прапісаныя. Зноўку мы тут нічога новага не прыдумваем. Усялякія антыдыскрымінацыйныя палітыкі гэта часта патрабаванне з боку донараў, гэта нармальная практыка ў заходнім свеце. Я хачу, каб гэтыя правілы былі і ну каб на іх можна было спасылацца і каб умоўны, я не ведаю, Андрэй Стрыжак альбо Барыс Гарэцкі не маглі сказаць, а што канкрэтна я парушыў? Ну, каб ім можна было сказаць, вось, ты парушыў там пункт 1 3-го артыкула і пункт 4 7-го артыкула. І тады у нас, ну, будзе хаця б шанец, каб і медыапрастора, і праваабарончая прастора, ну, а часта яны ж вельмі перакрыжоўваюцца, каб яны станавіліся больш гуманнымі, больш, ну, каб ім можна было больш давяраць. Скажы, калі ласка, яшчэ вось я звяртаюся да артыкула калонкі Кіркевіча. Вось ён там кажа пра тое, што, ну, зразумела, што не ўсе людзі святыя. Ці справядліва казаць, што асоба кіруе арганізацыяй, а не з'яўляецца святым? І што гэта азначае? Ну, для мяне гэта азначае маніпуляцыю, то бок Кіркевіч для мяне відавочна маніпулюе. Няма гаворкі пра святасць, ёсць гаворка пра адказнасць і пра тое, што адказнасць за свае дзеянні мусіць быць і што ёсць, ну, такое агульнае правіла, чым больш у цябе ўлады, тым больш у цябе адказнасці. Таму што, ну, маючы ўладу, ты можаш больш уплываць на жыцці іншых людзей, на прыняцце пэўных рашэнняў, якія будуць у сваю чаргу ўплываць на жыцці розных людзей. Бок ці павінен хтосьці ўвогуле быць святым? Не, і я ўвогуле супраць, ну, такой рыторыкі. Мы не ў царкве, мы не абмяркоўваем рэлігійныя канцэпты. Мы абмяркоўваем грамадскае жыццё, у якім ёсць паняцце адказнасці. Так, мы бачым, што часта там беларусы і беларускі не гатовыя патрабаваць адказнасці і ў іншых тэмах, не толькі вось у гендерна завязаных праблемах. Калі адбылася гісторыя з беларускім гаюном, у прынцыпе, я не бачыла такога, ну, як бы грамадскага кансэнсусу, што Антон Матолька мусіць панесці нейкую рэальную адказнасць за гэта. У прынцыпе, ну, мы нейкі проста непрыстойна добры народ. Усе як бы сышліся на тым, што ну, закрылі гаюн, і на гэтым дзякуй. У прынцыпе, ну, мне здаецца відавочна, што ніхто б ужо ў гаюны не звяртаўся, бо гэта, ну, трэба быць вельмі адарваным ад рэальнасці, каб ісці да тых, хто, ну, толькі што пацвердзіў, што ніяк не абараняе вас. Але, ну, тыпу, закрыў, і на гэтым дзякуй. Антон Матолька сказаў адкрыта, ну, што, ну, няма ў мяне магчымасці, як бы, цяпер падтрымаць і абараніць тых, хто пацярпеў. Мы дагэтуль бачым увесь час новыя і новыя затрыманні ў справе гаюна, але як бы, ну, тыпу, ну, бывае. Вось таку, ну, мне грамадскі кансэнсус бачыцца такім, ну, бывае. А тут гендернае пытанне. А гэта ўвогуле, ну, тыпу, доўгі час не было прынята нават лічыць за праблему. Таму мне здаецца, ну, што нам, канешне, трэба будзе патраціць больш часу, каб прыйсці да, ну, грамадскага пагаднення, што гэта справы, у якіх чалавек з уладай мусіць несці большую адказнасць. Ён, безумоўна, мусіць несці яе. Ну, то бок, калі Андрэй Стрыжак дасылае фотаздымак Шэлеса, і калі гэта робіць нейкі шэраговы супрацоўнік фонда, і то, безумоўна, недапушчальна, але, ну, таксама, безумоўна, на Стрыжаку большая адказнасць. Хочаш любіць анёлаў, не будзеш любіць нікога, піша Кіркевіч, і ў прынцыпе гэтым жа самым можна адказаць гаспадару Кіркевічу. Вось, бо анёлы не кіруюць арганізацыямі і не выцягваюць людзей з Беларусі, піша Кіркевіч, і тым жа можна яму адказаць, бо усе людзі не анёлы, і зноў жа, да, ты правільна сказала, што мы з табою сёння не ў цэрквы і размаўляем пра рэальную сітуацыю, пра звычайных людзей. У нас шмат каментароў, розных пытанняў. Вось што я заўважыла, звярнулі ўвагу на
твой выраз наконт вайны, так, калі людзі на вайне пачынаюць пераліствацца і дасылаць нейкія дзекпікі і там рэагуюць, ну што табе там шкада там адправіць яму там у адказ што-небудзь, таксама інтымны здымак, бо чалавек можа памярэць. Вось Оля піша, гэта дакладна як згвалтаванне на вайне, гэта не проста секс, гэта пра ўладу, пра жаданне дамінаваць. Вось адчувае, як ты лічыш, адчувае ваяр там на вайне ва Ўкраіну не жаданне дамінаваць у момант, калі просяць дзяўчыну даслаць ёй інтымнае фота? Ну, безумоўна, калі казаць пра ваяроў і асабліва там пра ваяроў, якія маюць маральную перавагу на вайне, так, зараз кажам пра тых, хто ваюе на баку Украіны, хто абараняе Украіну ад нападніка, там же цэлы комплекс псіхалагічных фактараў, так, чалавек адчувае, што ён робіць важную святую справу, і гэта праўда. Чалавек адчувае, што ён прыносіць вялікую карысць радзіме, і гэта праўда. А вось наступным крокам, у кагосьці ідзе, у кагосьці не ідзе, так, але можа ісці тое, што а мне цяпер усе абавязаны. У тым ліку забяспечваць вось мае нейкія сексуальныя жаданні. З усяго, што я чытала па тэме, гэта зусім не ўнікальная справа, гэта не штосьці, што там характэрна толькі для, не знаю, украінскіх вайскоўцаў альбо расійскіх вайскоўцаў, так на ўсіх войнах, і сексуальныя злачынствы на войнах, калі мы ўжо кажам таксама пра канкрэтна згвалтаванне, яны лічацца, скажем так, больш сур'ёзнымі, чым калі гэта згвалтаванне у мірным простым жыцці, таму што зноўку ж у акупанта больш улады, калі мы кажам пра акупанта, а нават калі гэта не акупант, а свой вайсковы, у яго, яшчэ і зброя. А зброя — гэта аргумент. Вельмі такі, супраць якога асабліва не папрэш. Вось. І плюс статус у грамадстве у вайсковых. Плюс, гэта вельмі шмат фактараў, але кароткі адказ, так, вайскоўцы, мне здаецца, часта адчуваюць што ім можна троху болей, чым іншым. Іншая справа, што не ўсе, безумоўна, гэтым злоўжываюць. То бок, чалавек можа думаць што заўгодна. Дуже важна тое, што чалавек робіць. Можа быць, я таксама ў чымсьці ў сваім жыцці адчуваю, не ведаю, маральную перадвагу перад нейкімі іншымі людзьмі, но гэта не значыць, што я лічу, што я маю права неяк іх зневажаць, абражаць, гвалціць. Карыстацца сітуацыяй. Так. І у нас яшчэ одно пытанне, сітуацыя, якую нам распавялі. Я быў у жаночым калектыве. Там была адна кіраўнік жанчына, самотная, непрыгожая, немаладая, з дзіцём. Вельмі важныя падрабязнасці. Дзякую вам, калі ласка. Каб уявіць, з дзіцём непрыгожая і самотная, так? Даставала ўсіх маладых мужчын у калектыве і да мяне шаплялася гідка даволі. Вось як бы ты пракаментавала? Іншы бок. Бываюць непрыемныя жанчыны, сюрпрыз. Людзі бываюць непрыемнымі. Калі гэтая жанчына, рабіла штосьці з сексуальным падтэкстам, мы бачым, якія бываюць механізмы, ідзіце ў паліцыю, мне шкада, што гэта з вамі адбылося. Калі гаворка пра тое, што, у цэлым была нейкая не вельмі прыемная атмасфера у калектыве, такое, на жаль, бывае. Вось, кіраўніцы бываюць не вельмі прыемнымі людзьмі. Зноўку ж, карыстайцеся механізмамі, якія ёсць. Калі вы, як мужчына, лічыце, што ёсць нейкае прыцясненне мужчын, you are welcome, мы вас вельмі вітаем, стварайце свае ініцыятывы, стварайце свае арганізацыі і змагайцеся за свае правы. Так жа, як мы робім жанчыны. Дзякуй вялікі. Так, вось што мы яшчэ з табой зараз пераходзім, напэўна, ад агульнага разумення, так, да глобальнага аналізу, так, што менавіта робіць размову ўнутры праблематычнай для ўсяго грамадства. І мы яшчэ у гэтым блоку з табой не агучылі то, што ці могуць такія скандалы таксама, да,
яны неяк увогуле, не ведаю, паўплываць на тыя стандарты. Вось калі сітуацыя адбываецца за межай Беларусі, так, ці можам мы ўплываць неяк на беларусак і на беларусаў, якія знаходзяцца ўнутры краіны сёння? Вось, можа гэта Я быць думаю, прыкладам? Прыкладам, безумоўна. Ну, мне здаецца, гэта вось акурат розныя градацыі ўплыву. Гэта, безумоўна, прыклад. І, безумоўна, тыя тактыкі, тыя стратэгіі, тыя дакументы, якія мы можам зараз прымаць па-за межамі Беларусі, яны могуць быць перанесеныя і ў Беларусь пры пэўных абставінах. Іншая справа, што вось прям цяпер я не ўпэўнена, што мы прям можам на гэта паўплываць, таму што, ну, усё-такі ціск рэжыму ў Беларусі, ён куды мацнейшы за моц нашых прыкладаў звонку. Так што, ну, у кантэксце самой Беларусі я лічу, што гэта хутчэй праца на будучыню. Хоць, калі я памыляюся, і арганізацыі зараз прымаюць антыдыскрымінацыйныя нейкія правілы, проста вось сардэчачка, вы коцікі, вы найлепшыя, гэта суперкрута. Я нават думаю, што калі, ну, гэта не мега паўсюль агучваць, то гэта можа асабліва не прыцягваць, ну, вось, увагу Беларусі і можа працаваць. То бок, ну, я веру ў тое, што ёсць прастора для манёвра, але трэба вельмі добра ўмець ёй карыстацца. Я ўпэўнена, што людзі, якія апошнія 5 гадоў жывуць у Беларусі, умеюць гэта рабіць нашмат лепш, чым я, таму што, ну, безумоўна, я ўжо расслабілася ў гэтым плане. Дзякуй. Як ты лічыш, што важней, аналіз скрыншотаў і дикпікаў ці сістэмная работа працы з НДА і адукацыя? Якія парадкі трэба ўвесці? Ці не? Ну, дык аналіз дикпікаў, ну, гэта як бы частка сістэмнай працы, гэта крок на шляху да сістэмнай працы, гэта аргумент на карысць таго, што гэта сістэмная праца ўвогуле патрэбная. Бо калі умоўна я прыйду заўтра на нейкую канферэнцыю, скажу: слухайце, у нас тут ёсць сістэмная праблема, давайце вырашаць, а ў мяне на руках не будзе нічога, то як бы, ну, мне скажуць: эй, слухай, ну ты там что-то придумала, гэта вам там феміністкам увагі не хапае. Як бы, а вось калі я прыйду з аналізамі дикпікаў, то ўжо гаворка будзе іншая. Я хочу нагадаць, што калі з'явіўся фотаздымак Шэлеса Олега Гайдукевіча ў сеціве, не было ў нашай супольнасці дыскусій наконт таго, нармальна гэта ці ненармальна. У прынцыпе, было такое грамадскае пагадненне, што выкладваць онлайн фотаздымкі сваіх геніталій гэта, ну, неяк, напэўна, не ок у публічны доступ. Вось, так што спачатку аналізуем канкрэтныя дикпікі, параўноўваем там радзімачкі, ўсё, што трэба, непрыемна, але журналісцкая праца такая, што у сэнсе журналісцкая праца. Параўноўваць радзімачкі, гэта як? Як ты ўяўляеш сабе журналісцкую працу? Ну, наколькі я памятаю, журналістам нашай ніху давялося гэта рабіць і параўноўваць радзімкі на пальцы Олега Гайдукевіча, так як бы мы даказалі, што гэта была частка ягонай целеснай канструкцыі. Вось. Ну, мы шмат чаго робім тое, што непрыемна, боже мой. Ну, Окей, я думаю, што гэта павінна рабіць не журналісты, гэта павінна рабіць некая спецыяльная камісія, калі яны ўжо даследуюць гэтую справу. Да. Калі чалавек хоча, калі чалавек кажа, што не, гэта ўвогуле не мой здымак, я яго не дасылаў, нічога не хачу там ведаць, так? Напэўна, і вось дарэчы да гэтага пытання. А як ты лічыш, ці камісіі таксама людзі, іх таксама шкада. Ці павінны працаваць недзе ў нейкіх органаў, у нейкіх там яшчэ спецыяльныя такія спецыялісты, камісіі, якія будуць, вось, з'яўляецца такая сітуацыя, менавіта ты ведаеш, як да, не ведаю, баліць там зуб, ты ідзеш там да стаматолага, так? Вось, з'яўляецца такая сітуацыя, ты ведаеш, ты ідзеш да профільных спецыялістаў, якія разбіраюцца ў такой справе. Павінны яны быць у кожнай краіне паўсюль такое, твоё меркаванне? Думаю, ну, так, тут, конечно, важно, каб гэта былі механізмы, якія не будуць ператвараць, ну, адэкватны разгляд справаў у нейкія рэпрэсіі, то бок, ну, ясна, што павінен быць кантроль адных там органаў над іншымі і ўсё такое, але, ну, у прынцыпе, так, калі гэта будзе, ну, гэта можа па-рознаму называцца, так, там, я не знаю, камісія, орган, дэпартамент, як заўгодна, але, ну, калі будуць людзі,
якія будуць менавіта навучаныя працаваць вось з гэтай канкрэтнай спецыфікай. Гэта як у расследаванні злачынства, так? Хтосьці займаецца там аператыўнай дзейнасцю, хтосьці разглядае канкрэтна ўлікі. І вось гэта мы можам такі вось аналаг правесці, што гэта таксама як разгляд улік нейкі. Мне проста незразумелае такое пытанне трошкі наконт сітуацыі, якія ўжо існуюць, там Баш, Байсол, всё, калі мы кажам, што працуе нейкая камісія, хто павінен у гэтай камісіі быць, так? Мы ж усе разумеем, што калі гэта камісія створаная са сваіх людзей, то цяжка паверыць у рэзультаты, калі там скажуць усё ок, напрыклад, да, хай кіруе далей. Вось. Якой гэта? Гэта павінна быць незалежная камісія. Адкуль браць людзей, якія ў гэтай камісіі будуць? Хто гэтыя людзі павінны быць? Мне прасцей разважаць пра Баш, бо я троху лепш уяўляю розныя там міжнародныя журналісцкія структуры. То калі мы кажам, што вось нам трэба камісія, якая разбярэцца ў праблему Баш. Я думаю, правільна, калі ў ёй будуць і людзі з Баш нейкія, якія добра ведаюць нас, беларускую супольнасць, якія ведаюць, як працуе самаарганізацыя, але мусяць быць так і незалежныя нейкія прадстаўніцы. Яны могуць быць, напрыклад, там з якой-небудзь там еўрапейскай федэрацыі журналістаў ці асацыяцыя, як яна называецца. Бо гэта можа быць чалавек з нейкай смежнай арганізацыі, з нейкай арганізацыі, якая займаецца смежнай тэматыкай, якая уяўляе, што такое медыі, якая структура ўлады паміж медыямі і такога кшталту арганізацыямі, але каб гэтыя людзі не былі менавіта з Баш. Каб яны не былі зацікаўленыя ў ідэале, каб яны, нават не ў ідэале, в прынцыпе, абавязкова, каб яны не мелі нейкіх сяброўскіх, прыяцельскіх стасункаў з чалавекам, адносна якога вядзецца расследаванне. Таму што я бачу па грамадскай рэакцыі, як адны і тыя ж людзі, якія звычайна выступаюць на баку жанчын і вельмі абараняюць, і здавалася мне раней, вельмі добра разумеюць праблематыку гендэрна абумоўленага гвалту, рэзка змяняюцца, калі гаворка заходзіць пра іх сяброў. Калі аказваецца, што агрэсар гэта не нейкі там незразумелы непрыемны мужык, а мой добренькі сябар, з якім я вось сустракаюся, не ведаю, на што заўгодна, на піва, на сніданак, мы сабак разам выгульваем, што заўгодна. І не ўсе могуць працягваць стаяць на нейкіх аб'ектыўных пазіцыях або на пазіцыях падтрымкі жанчын. Таму важна, каб там мінімізаваць канфлікт інтарэсаў. Я разумею, што мы не заўжды можам звесці яго да нуля. У нас не бясконцая прастора з людзей, але ўсё-такі, калі хтосьці раней хадзіў на піва з Барысам Гарэцкім, а хтосьці не, дык лепш хай у камісіі будзе той, хто не хадзіў. Я разумею, што пытанне, напэўна, лепш задаваць псіхолагу, але ж задам, можа, ты для сябе можаш на яго адказаць. Наконт сяброўства, так, сапраўды. Вось, напрыклад, умоўна кажучы, я шмат гадоў знаёмая там з Андрэем Стрыжаком і ведаю пра яго збольшага толькі добрае. Так, і удзячны яму за шмат там розныя там гісторыі і ўсё. І тут я даведваюся пра дзікпікі. Так, гэта некалькі там гісторый, напрыклад, якія агучныя, якія моцныя, якіх быць не павінна. І я гэта для сябе разумею. То бок, мне з ім не кантактаваць, мне з ім больш не сябраваць, мне з ім размаўляць. Ці, гэта можа, гэта ўсё, тое, што ён зрабіў, гэта проста чалавек, больш не павінен мець сяброў, нікога увогуле. Якой павінна быць рэакцыя блізкіх людзей? Вось маё пытанне. Я ўпэўнена, што тут няма нейкага там адказу універсальнага, таму што у нас ва ўсіх свае нейкія межы, і я разумею, што
розныя ўчынкі маіх сяброў выклікуць розную маю рэакцыю. Мне спадабаўся тэкст ад анархісцкай супольнасці пра тое, што сябры ў такой сітуацыі могуць акурат быць вось, ну, прадаставіць кропку роста умоўна. Калі, ну, знойдзецца хтосьці з сяброў, хто не будзе адварочвацца цалкам ад чалавека, але не будзе казаць: «Да ладно табе, забей, нармальна ўсё». Калі чалавек будзе, ну, пакажа, што типу: «Да, я знаю, ты зрабіў вельмі кепска, вельмі няправільна, але я знаю, што ў табе ёсць шмат добрага, і я хачу, каб ты так больш не рабіў. Я хачу, каб ты зразумеў, што гэта было не ок і неправільна, і давай мы разам прыдумаем штосьці, што дапаможа табе, ну, неяк пераадолець твае цяжкасці, праблемы, што заўгодна, якія прывялі да таго, што ты гэта робіш». Ну, то бок мне цяжка адказаць на пытанне, ці павінны сябры адвярнуцца ці не, бо, ну, сябры розныя, хтосьці адвернецца, хтосьці не. Але вельмі класна, я веру, што калі знойдуцца такія людзі, так, якія будуць гатовыя не адвярнуцца, але крытыкаваць дзеянне і даць зразумець, што, ну, тыпу, не, ну, так не пойдзе, так не. Мне спадабалася, не, гэта неправільна, але, магчыма, вось давай, я ведаю, што ты добры, я ведаю твае добрыя бакі, скажем так, давай, калі патрэбна дапамога, я вось тут побач, вось давай, супер. Я думаю, што на гэтым мы скончым сёння наш эфір, бо часу ўжо няма. Я нагадаю, што сёння у нас у гасцях была журналістка Наста Захарэвіч, з якой мы абмеркавалі вельмі важныя сацыяльныя тэмы ў Беларусі. А з вами працавала Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі.